Чарговы хапун, затрыманыя прынамсі 40 чалавек, гаворка пра Берасце і Маларыту. Як паведамляюць нашыя крыніцы, некаторым прысудзілі па 15 сотняў арышту, пры гэтым берасцейскі чу перапоўнены. Многія апынуліся за кратамі за падпіску на незалежныя медыі і каментары. Затрымалі таксама дальнабойнікаў, якія вярнуліся з-за мяжы на радзіму. Аб'ектыўная без цэнзуры на Белсаце суботняе выданне. Віталь Бабін, вітаю. А што яшчэ сёння ў нас? Дыпламатычна акупаваная краіна Владзімір Зяленскі чарговы раз выказаўся пра Беларусь. Тое, што ён зрабіў з Беларусю, гэта без ахвяраў і без крыві пакуль што. 2 гады палку Каліноўскага. Колькі чакаць на вызваленне Беларусі? Беларусы у стане змагацца, у стане бараніць свае нацыянальныя інтарэсы. 45 тысяч паліцыянтаў і вайскоўцаў, а таксама штучны інтэлект. Як Парыж рыхтуе захады бяспекі да летняй алімпіяды? Гэта сістэма, якая дазваляе папярэджваць і прыцягваць увагу тэлеаператараў. Беларусь дыпламатычна акупаваная. Путін кантралюе войска і сілавы блок. Такую заяву зрабіў прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі ў інтэрв'ю італьянскаму тэлеканалу. Разам з тым, на сустрэчу ў Стамбуле украінскі лідар пракаментаваў магчымасць перамоў з Расіяй. Вітаў Цівчык. Беларусь пад акупацыяй, а Путін кантралюе гэтак званых сілавікоў. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі ў інтэрв'ю італьянскаму тэлеканалу «Раі-1» патлумачыў, што Масква жадае поўнага знішчэння украінскай дзяржаўнасці. Ён такія рэчы робіць або сілай, зброяй, або палітычна. Тое, што ён зрабіў з Беларусю, гэта без ахвяраў і без крыві пакуль што. Там хаўрусніцкія ўлады, дзе ён цалкам кіруе сілавым блокам на тэрыторыі Беларусі і войскамі на тэрыторыі Беларусі. Як доказ, прэзідэнт Владзімір Зяленскі згадаў напад расійскіх войскаў з тэрыторыі Беларусі ў 2022 годзе. Калі раней яны весь час баяліся Лукашэнку раздражняць, баяліся адкрыцця другого фронту, то зараз так заяўляюць, то магчыма гэта сведчыць пра тое, што сапраўды Кіеў лічыць свае рукі больш развязаныя, в тым ліку ў дачыненні да нейкіх беларускіх аб'ектаў і гэтак далей. Як зазначыў прэзідэнт Украіны, Расіі ўдалося захапіць Беларусь, цытата, «без ахвяраў і крыві». Украінскі палітолог Максім Плэшко звяртае ўвагу. Гэта можа змяніцца. Напрыклад, вагнераўцы ўжо навучаюць вайскоўцаў Лукашэнкі. Калі Пуцін далей запусціць шчупальцы ў Беларусь, то беларусы адназначна стануць людскім матэрыялам для захопніцкіх войнаў, бо чаму бураты і ўсе іншыя павінны ісці ваяваць, а беларусы не. Яны ж таксама нібыта расейцы, як лічыць Пуцін. Таму для беларусаў настае час выкліку. Трэба гэта ўсвядамляць і разумець. Свая нацыя і свая дзяржава маюць быць. Напярэдадні прэзідэнт Украіны быў з візітам у Стамбуле. Кіраўнік Турцыі Рэджэп Таіп Эрдаган запэўніў, што падтрымлівае еўраатлантычную інтэграцыю Украіны і прапанаваў запрасіць расейцаў на мірныя перамовы. З самага пачатку вайны мы робім максімальны ўнёсак у тое, каб вайна скончылася на падставе перамоваў. Мы гатовыя правесці мірны саміт, у якім таксама будзе ўдзельнічаць Расія. Владзімір Зяленскі зазначыў, што не бачыць, якім чынам можна запрашаць прадстаўнікоў людзей, якія ўсё блакуюць, руйнуюць і ўсіх забіваюць. Мы хочам атрымаць вынік справядлівы мір, справядлівы для Украіны. Таму спачатку цывілізаваныя дзяржавы свету распрацуюць дэталёвы планы, будуць мець вынік, а ўжо потым будуць далучаць прадстаўнікоў Расіі, тых, хто гатовы да справядлівага міру. Ці ёсць месца Беларусі ў будучых перамовах? Украінскі палітолог Максім Плэшко перакананы. Беларускае пытанне ўключанае ў рамку бяспекі. Калі вы памятаеце гэтыя заявы, што замежныя войскі могуць быць накіраваныя ва ўкраіну, напрыклад, прэзідэнт Францыі Макрон пра гэта казаў, чаму не варыянт, што гэтыя войскі не бяруць удзелу ў вайне, а стаяць уздоўж украінска-беларускай мяжы? Такім чынам яны стабілізуюць сітуацыю, а ўкраінскія войскі могуць больш ісці на поўдзень. Паводле палітычнага аглядальніка Віталя Цыганкова, пытанне спынення расійскага ўплыву на Беларусь наўрад ці будзе ісці ў агульным пакеце перамоваў. Пакуль жа няма падставаў меркаваць, што перамовы паміж Кіевам і Масквой увогуле могуць адбыцца ў найбліжэйшы час. Вітаў Цівчык, Белсат.
Застаемся ў тэме Украіны. Разам з генералам Валерыем Залужным з вайсковай службы звольнілі і генерал-лейтенанта Сергея Шапталу паводле стану здароўя. Пра гэта паведамляе выданне «Украінская праўда» са спасылкаю на свае крыніцы ў Міністэрстве абароны Украіны. Іншае выданне ZN.UA у сваю чаргу дазналася пра новыя падрабязнасці адстаўкі Залужнага. Маўляў, ён прайшоў вайскова-лекарскую камісію і быў прызнаны непрыдатным для службы ў войску, паколькі ў Міністэрстве абароны Украіны для генерала не знайшлі іншай пасады, якая была адэкватная ўзроўню падрыхтаванасці і вопыту экс-камандуючага ЗСУ. Залужны надумаў звольніцца, аднак пасля прыняцця новага закону з пералікам вайсковых званняў ва ўкраіне не завяршылі зменаў у юрыдычную базу, і таму не было яснасці, хто мусіць звольніць Залужнага ў званні генерала, міністра абароны ці прэзідэнт. 2 дні таму Владзімір Зеленскі прызначыў Валерыя Залужнага новым амбасадарам Украіны ў Вялікай Брытаніі. І 2 гады з моманту стварэння палка Каліноўскага беларускіх ваяроў павіншавала галоўнае ўпраўленне выведкі Міністэрства абароны Украіны. Калі падзе мярзотная Расія, акрываўленая паразаю, то і Беларусь здабудзе сапраўдную волю, у аснове якой будзе новае войска, вопытнае, загартаванае агнём слаўных бітваў, адданае сваёй дзяржаве, гаворыцца ў віншаванні. Што уяўляе сабою полк Каліноўскага сёння і ці мае ён палітычныя амбіцыі? Адказы мы паспрабавалі сабраць у наступным матэрыяле. Беларусь! Беларусь! Маці моя радзіма! Маці моя радзіма! Клянуся вызваляць і бараніць цябе! Клянуся вызваляць і бараніць цябе! Там, дзе знаходжуся зараз! Там, дзе знаходжуся зараз! І куды прывязе мяне лёс твайго вызвалення? І куды прывязе мяне лёс твайго вызвалення? 2 гады палку Каліноўскага. Сёння ён працягвае змагацца ва ўкраіне супраць расійскіх акупантаў. Далёка не ўсе беларусы покорно приняли тую пазіцыю, якую заняў Александр Лукашенко в этой войне. Гэта вельмі важна для Украины, для грамадскай думкі украінцаў. Сёння ў баявую частку ўваходзяць батальён «Волат», батальён «Літвін», БПЛА імя Мікіты Крыўцова, медычная рота, механізаванае падраздзяленне і падраздзяленне імя Касцюшкі, якое складаецца з замежных грамадзянаў. Некаторыя могуць сказаць, што гэта не такая шматлікая адзінка, але іншых адзінак настолькі інфраструктурна развітых і настолькі уключаных у вайсковыя дзеянні супраць Расіі на сённяшні дзень у беларускай дэмакратычнай супольнасці проста няма. Ад моманту стварэння полк Каліноўскага браў удзел у баях на самых гарачых кірунках фронту. Сярод асабовага складу ёсць страты, агулам 19 байцоў. Вядомыя імёны 8 з іх. Імёнаў яшчэ 11 не раскрываюць дзеля бяспекі. Нельга чакаць, пакуль вораг прыйдзе да вашых дзвярэй, да вашых суседзяў, да вас асабіста са зброяй. Трэба ўжо зараз працягваць дапамагаць Украіне супраць расійскай імперыі і аб'яднацца, аб'яднаць нашы ўсе эмоцыі дзеля таго, каб, в прынцыпе, гэтая перамога стала хутчэй. Полк Каліноўскага значны фактар беларускай палітыкі ў замежжы. Пассивность, неактивность в питании мобилизации, в питании войны, отпора не оставила выбора полку ніякого, акрамя того, каб самим нейкім чынам повестку ствараць палітычную. Зрэшты, супраца з рознымі палітычнымі актарамі праходзіць няпроста. Іх палітычная роля, она такая, я б сказаў, даволі дваістая. Заўсёды ёсць пытанне, а як суадносіцца палітычная воля іх просто прямых начальников и их самих. Я думаю, что это довольно складанное пытание. У них есть пожадания свои, але умоўна кажучы, Зеленского таксама ёсць свои пожадания. Прарыўной магла стаць агульная канферэнцыя «Шлях да волі», якая адбылася ў Кіеве напрыканцы мінулага года. Яна мусіла скончыцца падпісаннем супольных дакументаў, мемарандуму па выніках і адозвы давольных народаў свету, але прадстаўнікі арганізацыяў ставілі подпісы ад сябе асабіста. Калі мы кажам пра магчымасці перамен у Беларусі без агульнай каардынацыі, без агульнай стратэгіі, без агульнага бачання таго, якім чынам будуць рэалізаваныя гэтыя перамены пры наяўнасці і выкарыстанню якіх сродкаў будуць ажыццяўлены гэтыя перамены,
калі вось гэтага плана дзеяння агульнага не будзе, то перамен таксама не будзе. Адкрытым застаецца пытанне ўдзелу палка Каліноўскага ў магчымай сілавой змене ўлады ў Беларусі. Будзе час, будзе месца, будуць магчымасці. Зараз час збіраць камяні. Я вас пераконваю, настане час іх раскідваць. Сёння полк Каліноўскага не толькі бароніць Украіну ў змаганні з расійскім агрэсарам на полі бою, але таксама ладзіць адукацыйныя праекты. Напрыклад, рыхтуе людзей на пазіцыі дзяржаўных службоўцаў. Ян Федарович, Белсад. Як мінімум 3 пацярпелых сённяшняй раніцай расійскія войскі чарговы раз атакавалі Херсон. Напярэдадні ж акупанты скінулі на жылы дом у абласным цэнтры авіябомбу, пацярпеў 7-гадовы хлопчык. Мы толькі што выйшлі з ваннай, зайшлі сюды пабачыць. Дзіця хацела легчы глядзець казку. Я вось тут сядзела, а муж стаяў каля кампутара. Усё раптам паляцела, я не ведаю, як дзіця тут сядзела. Я как раз задремала, читала книгу, задремала уже. Я как бахнет, я думала, дом рушится. Вот результат. Гэта ўжо 3-й абстрэл Херсону. За апошнія 3 дні 7 сакавіка расійскія войскі абстралялі жылую забудову цэнтральнай часткі абласнога гораду. З пачатку года сілавікі пачалі 63 крымінальныя справы за тэлефоннае махлярства. Зламыснікі схілялі перадаваць буйныя сумы грошай узамен за непрыцягненне сваякоў да адказнасці за нібыта здзейсненае дарожна-транспартавае здарэнне. Пра гэта заявілі ў Міністэрстве ўнутраных спраў Лукашэнкі. Потерпевшим причинен ущерб на сумму более 1 миллиона рублей в эквиваленте. В большинстве случаев для реализации своих замыслов мошенники использовали водителей такси, которые забирали у обманутых людей посылки и доставляли их в указанное место. Получатели свертка уже за свой процент переводили наличные на иностранные счета или криптокошельки нанимателей. Примечательно, что для выполнения этой роли привлекались в том числе подростки. Агулам сёлета міліцыянты затрымалі 42 кур'ераў тэлефонных ашуканцаў, сярод якіх 2 непаўнагадовых. У гэтых справах праходзяць таксама 2 жанчыны і 6 замежных грамадзянаў. МУС нагадалі, што кур'еры з такімі пасылкамі таксама нясуць адказнасць і будуць абавязаныя пакрыць нанесеную шкоду. 118 кніг менавіта столькі праўладны саюз пісьменнікаў Беларусі выдаў за мінулы год за бюджэтныя сродкі. Сярод іх творы на ваенную тэматыку і опусы лукашэнкаўскіх прапагандыстаў. І пакуль яны працягваюць збіраць пыл на паліцах бібліятэк, кнігу беларускага палізняволенага Максіма Знака намінавалі на прэстыжную брытанскую ўзнагароду. Таму працягне Наста Печанькова. З беларускай турмы ў шорт-ліст брытанскай прэміі. Кніга «Закамерон» Максіма Знака увайшла ў 5 найлепшых раманаў, выдадзеных у малых выдавецтвах Вялікай Брытаніі і Ірландыі. Асуджаны на 10 гадоў узмоцненага рэжыму адвакат і актывіст задакументаваў 100 дзён свайго зняволення. Упершыню кніга пабачыла свет у 2022. Наяўнасць кнігі ў шорт-лісце – гэта перамога, таму што шорт-ліст – гэта зрэз найлепшага, найбольш якаснага таго, што выдавалася ў папярэднім годзе. А кніга гэтая перадусім важная яшчэ і тэмай сваёй, бо яна апісвае утрыманне людзей у СІЗА, то бок гэта тэма сённяшняй Беларусі, гэта тэма палітзняволеных, гэта тэма умоваў утрымання, якія прызнаюцца праваабронцамі, катаваннямі. «Закамерон» не першая і не апошняя кніга, у якой асэнсоўваецца беларускі турэмны досвед. Гэтак на днях у лонданскім выдавецтве «Скарына прэс» свет пабачыў зборнік дакументальнай прозы «Калі я выйду на волю» паэткі і перакладчыцы Ганны Комар, якая ў 2020-м 9 дзён правяла ў жодзінскай турме. Да гэтага я пісала паэзію, але паэзіі мне больш не ставала, гэтага ей было недастаткова. І мне вельмі хацелася захаваць не толькі сваю гісторыю, а насамрэч галасы іншых беларусаў і беларусак, з якімі мы былі разам і разам праходзілі гэты досвед. Паводле галоўнай рэдактаркі выдавецтва «Гутенберг» Валянціны Андрэевай, беларусы замежжа актыўна набываюць і пераклады на беларускую сусветных аўтараў і прозы ды паэзію літаратараў айчынных. Найбольш чутныя і найбольш запатрабаваныя чытачом гэта, канешне, Ева Віжнавец, это Альерт Бахарэвіч і Саша Філіпенка. Уласна, гэта тыя імёны, якія знаходзяць правільныя словы і словы якіх вельмі шырока ўздзейнічаюць на нашых чытачоў.
А вось чытачы ў Беларусі ў асноўным аддаюць перавагу дзіцячай літаратуры. Зварот да больш бяспечнага жанру можа быць звязаны з палітычнай сітуацыяй у краіне. Пасля выбару 2020-га кнігі шэрагу папулярных аўтараў прызналі экстрэмісцкімі, а незалежныя выдавецтвы былі вымушаныя прыпыніць сваю дзейнасць, каб затым аднавіць працу за мяжой. Мы теперь можем выдаваць больш вольна, больш эфектыўна працаваць, больш свабодна гаварыць пра літаратуру, чым унутры краіны. Месца фактычна вынішчанай у краіне незалежнай кніжнай галіны намагаюцца заняць праўладныя літаратары і выдавецтвы. Выдаюць кнігі, цытата, для публічных бібліятэк на 100% фінансаванне з бюджэту. У межах гэтай праграмы, акрамя твораў пра Другую сусветную вайну і гераізм беларускага народу, выдаюцца і опысы лукашэнкаўскіх прапагандыстаў, сярод якіх Андрэй Мукавушчык ды Людміла Гладкая. Пры гэтым Саюз пісьменнікаў Беларусі заклікае ігнараваць, цытата, беглых літаратараў. Нас выціснулі з публічнай прасторы, нас выціснулі з Беларусі шмат каго і заклікаюць ігнараваць. Гэта азначае толькі пра тое, што ў сумленнай барацьбе яны выйграць не могуць. Канешне, гэта не назваць якаснай літаратурай. Акрамя спрыяння выдавецкай дзейнасці, праўладны саюз пісьменнікаў актыўна займаецца асветай. Праўда, праекты аб'яднання ў асноўным накіраваныя на прапаганду саюзнай дзяржавы. Мы праводзім зараз кожны год фестываль беларускай, рускай паэзіі, песні с рознымі рэгіёнамі России. В мінулым годзе пабывалі з такім фестывалем в Волгоградской области, в Волгограде. Ужо ў красавіку ў Беларусі адбудзецца літаратурны фестываль «Русь і Беларусь адзіная». Грант на яго правядзенне Саюз пісьменнікаў атрымаў ад адміністрацыі Пуціна. Настя Печанькова, Белсат. Ну і далей да спартовых навінаў. Крыху больш за 4 месяцы засталося, уласна, да галоўнага спартовага форуму чатырохгоддзя. Гэта летніх алімпійскіх гульняў у Парыжы. І чым бліжэйшая такая падзея сусветнага маштабу, тым больш галоўнага болю і арганізатараў. Несумненна, асноўным клопатам застаецца бяспека на самых гульнях. Парыжскія ўлады не раз выказвалі занепакоенасць з нагоды здольнасці Францыі забяспечыць яе належным чынам. І з гэтаю мэтаю яны збіраюцца выкарыстоўваць нават штучны інтэлект. Падрабязнасці ў нашым наступным матэрыяле. Каля 45 тысяч паліцыянтаў, жандараў і салдатаў. Такую колькасць прадстаўнікоў сілавых структураў Парыж плануе прыцягнуць для гарантавання бяспекі падчас алімпійскіх гульняў. Прэфектура паліцыі падкрэслівае, што тэрарыстычная пагроза застаецца вельмі высокай. У дзень пачатку гульняў нават будзе закрытая паветраная прастора ў радыусе 150 кіламетраў ад Парыжу. Улады Францыі таксама плануюць выкарыстоўваць сістэму кантроля натоўпу з удзелам штучнага інтэлекту. Гэтая спецыяльная камера назірання прызначаная для таго, каб службы бяспекі маглі лягчэй выяўляць беспарадкі і патэнцыйныя праблемы. Гэта сістэма, якая дазваляе папярэджваць і прыцягваць увагу тэлеаператараў. Людзі могуць адчуваць і выконваць дзеянні ў аддаленых месцах за дапамогай робота з імерсіўным інтэрфейсам, што стварае эфект прысутнасці на месцы. Перадача інфармацыі з аддаленных месцаў без асабістай прысутнасці – гэта новы выклік для грамадства, ахопленага лічбавымі тэхналогіямі. Сістэма дапамагае прыцягнуць увагу да розных анамаліяў. Гэта значыць эканоміць час і дазваляе адсочваць інцыдэнты. Можна пазначыць месца. Збоку ў працоўнай праграме, якая ўжо выкарыстоўваецца для апрацоўвання каналу відэаназірання, я атрымаю папярэджанне, як толькі адбудзецца нейкая падзея. Вы бачыце, пакуль я распавядаў, было папярэджанне, звязанае з тым фактам, што на пазначаным месцы прыпаркаваўся аўтамабіль, які можа ствараць нязручнасці. Упершыню ў гісторыі адкрыццё алімпіяды адбудзецца не на стадыёне. Галоўную пляцоўкаю цырымоній будзе рака Сена, дзе пройдзе парад удзельнікаў. Яны праплывуць 6 кіламетраў недзе на сотні лодак. Больш за 100 тысяч гледачоў плануецца размясціць на трыбунах, пабудаваных на набярэжных. Кошт білетаў дасягнуў амаль 3000 еўраў. Усе госці будуць правераныя службамі бяспекі і атрымаюць QR-коды для праходжання праз паліцэйскія пасты. Што тычыцца беларускіх спартоўцаў, то Міжнародны алімпійскі камітэт дапусціў іх да ўдзелу ў алімпійскіх гульнях. Аднак выступаць у Парыжы яны будуць пад нейтральным сцягам і не змогуць удзельнічаць у камандных спаборніцтвах. Атлеты не павінны падтрымліваць уварванне ва ўкраіну і не маюць права рэпрэзентаваць узброеныя сілы або сілавыя ведомствы. Пакуль застаецца адкрытым пытанне аб удзеле беларусаў у цырымоніі адкрыцця гульняў.
Афіцыйнае рашэнне яшчэ не прынятае. Спартоўцы з расійскім ці беларускім пашпартам, якія выступяць на гульнях, пакуль не адхіленыя ад удзелу ў цырымоніі адкрыцця. Гэтае пытанне будзе абмяркоўвацца на наступнай сесіі, якая адбудзецца 19 сакавіка ў швейцарскай Лазане. Да цырымоніі адкрыцця спартовага форуму засталося 157 дзён. 33-е летнія алімпійскія гульні пройдуць у Парыжы з 26 ліпеня да 11 жніўня. Спартоўцы разгуляюць 329 камплектаў узнагародаў у 32 відах спорту. Павел Алейнікаў, Андрэй Сульжыц, Белсат. І на гэтым у нас усё. Дзякую за ўвагу. Заклікаю працягваць сачыць за навінамі з Беларусі і свету ў нашым тэлеграме, а таксама на інтэрнэт-старонцы belsat.eu. Да сустрэчы ў наступных эфірах.